На пачатку трэба адзначыць, што аварыя на Чарнобыльскай АЭС з'яўляецца адной з найбуйнейшых тэхналагічных катастроф у гісторыі Беларусі. Пры гэтым трэба адзначыць таксама, што гістарычна гэтая падзея вельмі скалыхнула і грамадства, і сацыяльна-палітычную сітуацыю ў краіне на той момант. Але зараз, праз 30 год пасля аварыі, мы назіраем такі працэс, які гісторыкі ці іншыя даследчыкі часам называюць канцом праекта Чарнобыль. Што гэта азначае? Найперш, это тое, што тэма Чарнобыля знікае з сацыякультурнага поля у нашым грамадстве, у беларускім грамадстве. І фактычна яна ўзнікае толькі падчас чарговых угодак, калі адзначаецца Чарнобыльская аварыя. Гэта звязана з тым, што чарнобыльская тэматыка шмат у чым становіцца маргінальнай альбо рэгіянальнай з'явай. Гэта звязана з тым, што ўзгадваецца толькі ў кантэксце, напрыклад, Гомельскай вобласці ці канкрэтных сацыяльных груп кшталту ліквідатараў або перасяленцаў чарнобыльцаў. І ў выніку канец праекту Чарнобыль звязаны з тым, што на цяперашні момант дзяржава беларуская аднаўляе свой новы атамны праект. Таксама варта адзначыць, што грамадства па выніку фактычна не адлюстроўвае нейкай цікавасці да гэтай тэмы, і таму даследаванне гісторыі Чарнобыльскай аварыі з'яўляецца досыць цікавай тэмай, у першую чаргу ў даследаванні гістарычнай памяці, што можа даць нам пэўныя адказы, чаму гэтыя працэсы адбыліся менавіта так. Чаму чарнобыльская тэматыка сышла з цэнтру сацыяльнага жыцця краіны. У гэтым плане нам вельмі можа дапамагчы вусная гісторыя, якая займаецца менавіта вывучэннем камунікацыйнай памяці, то бок той памяці, якая праяўляецца ў вусных успамінах, менавіта ў вусных успамінах, і якая, у прынцыпе, мусіць быць адрознай ад калектыўнай памяці і культурнай памяці, якая агулам існуе ў грамадстве. Але тут існуюць пэўныя складанасці. Найперш, это тое, што тэма Чарнобыля яшчэ недастаткова далёка ляжыць у гісторыка-храналагічнай адлегласці ад нас. Калі храналагічна можна казаць, што тэма ўжо дастаткова адлегла знаходзіцца ад нас, 30 год гэта, ў прынцыпе, дастатковы адрэзак часу, які дазваляе вусным гісторыкам займацца гэтай тэмай. Але соцыякультурныя, сацыяпалітычныя сувязі з гэтай тэмай, яны яшчэ досыць актуальныя і досыць актыўныя. Таму у гэтай сувязі ў нас ёсць пэўныя пытанні і праблемы, напрыклад, пры выбары рэспандэнтаў, таму што не ўсе рэспандэнты гатовыя яшчэ ці ўжо казаць на гэтую тэму. Другая праблема звязана з тым, што памяць аб чарнобыльскай катастрофе знаходзілася пад вялікім уплывам калектыўнай ці культурнай памяці, якая фармулявалася ў савецкі час, у першую чаргу, пасля постсавецкі час, падчас станаўлення незалежнасці Рэспублікі Беларусь, а таксама ўжо пры сучасным палітычным рэжыме. І менавіта ўплывы гэтай палітыкі памяці аказалі свой адбітак на агульнай памяці аб Чарнобылі, гісторыі Чарнобыля. Тэма чарнобыльскай катастрофы была цікавай нам, вусным гісторыкам. У 2015 годзе мы рэалізавалі праект, які быў прысвечаны менавіта гэтай тэме. У выніку праекта было сабрана каля 45 інтэрв'ю з непасрэднымі удзельнікамі і сведкамі падзей, а менавіта Чарнобыльскай аварыі. 10 палова гэтых сведкаў былі ліквідатары, які непасрэдна ўдзельнічалі ў ліквідацыі наступстваў Чарнобыльскай аварыі. Другая палова гэта былі перасяленцы, якія пасля 86 году былі выселены з чарнобыльскай ці бліжэйшых да чарнобыльскай зоны тэрыторыі. Калі казаць пра аналіз гэтага наратыва, аналіз тых сведчанняў, якія казалі гэтыя людзі, то яго можна падзяліць, наперш, гэта на катэгорыі вось гэтых самых рэспандэнтаў, то бок наратыў ліквідатараў і наратыў перасяленцаў, а прадметам гэтага аналізу можа быць менавіта
гэты расповед. Сам наратыў, то бок, як людзі казалі пра тыя падзеі і што яны казалі пра тыя падзеі, якія сюжэты найбольш характэрна апісваюць падзеі, якія былі звязаны з чарнобыльскай аварыяй і яе наступствамі. Першая катэгорыя нашых рэспандэнтаў – гэта ліквідатары. Асноўным лейтматывам у большасці рэспандэнтаў, якія кажуць пра Чарнобыль, з'яўляецца тэма таго, што Чарнобыль параўноўваюць з вайной, апошняй вайной, Другой сусветнай вайной. І тут ёсць аб'ектыўныя чыннікі, бо сам працэс ліквідацыі, наступстваў чарнобыльскай аварыі, ён нагадваў вось гэтыя вайсковыя аперацыі, калі людзей перасялялі, эвакуіравалі, адбывалася мабілізацыя мужского насельніцтва для удзелу ў ліквідацыі і гэтак далей. І з іншага боку, калі мы звернемся да ўспамінаў сведкаў, то пабачым, што на іх наратывы ўплывала і палітыка памяці ці культурная памяць, якая фарміравалася аб чарнобыльскай катастрофе у нашым грамадстве наогул. І тут трэба ўзгадаць тое, што у савецкі час, у позні савецкі час асноўнай тэмай, якая была у гістарычнай палітыкі, у палітыцы памяці, была тэма вайны. І ўсе камемаратыўныя практыкі былі накіраваны менавіта на мемарыялізацыю, на ухваленне менавіта падзей вайны, апошняй вялікай айчыннай вайны. Гэта добра можна прасачыць на дзейнасці такого грамадскага дзеяча і літаратара, як Алеся Дамовіч. Ён уводзіць, напрыклад, такі тэрмін, як двойчы хатынскі народ, хірасімскі і хатынскі. То бок ён бярэ два тэрміны, якія звязаны з вялікай айчыннай вайной і Другой сусветнай вайной, это Хірасіма і Хатынь, і уводзіць гэта ў дыскурс чарнобыльскай катастрофы, тэмы Чарнобыля. Адпаведна, гэты адбітак знаходзіцца і ў ўспамінах нашых сведкаў. Таксама варта адзначыць, што для савецкай палітыкі памяці фігурай, якая адлюстроўвала памяць пра вайну, якая адлюстроўвала значэнне гэтай вайны, з'яўляўся ветэран. Напрыклад, у заходняй Еўропе гэта працавала інакш, там у якасці такой фігуры выступала ахвяра. Але для нашай постсавецкай культуры памяці менавіта ветэран. І ў сітуацыі з чарнобыльскімі ўспамінамі гэтае месца занимае ліквідатар. То бок, ліквідатар выступае ў якасці пэўнага сацыяльнага інстытута, які не проста мусіць насіць памяць аб чарнобыльскай аварыі, але яшчэ даваць тлумачэнне і пэўную выконваць выхаваўчую функцыю. І гэта праяўляецца ў тым, што ў наратыве ліквідатараў часта існуюць такія ацэнкі таго, наколькі чалавек быў сапраўдны ліквідатар, шмат гераічнага пафасу, шмат нейкіх выхаваўчых момантаў, якія чалавек проста хоча перадаць у якасці сябе ці іншых ліквідатараў. Ён хоча падаць людзям, якія слухаюць яго, як прыклад. У прынцыпе, гэта сапраўды можна параўнаць з выступамі ветэранаў. Адпаведна, калі мы кажам пра наратыў ліквідатараў, мы мусім адзначыць, што калі мы глядзім на чарнобыльскую катастрофу праз прызму іх гледжання, то мы атрымоўваем сітуацыю, калі асноўным актарам, які з'яўляецца носьбітам памяці, з'яўляецца невялікая група ліквідатараў. Фактычна, і якая з'яўляецца вось гэтым носьбітам і перадатчыкам, транслятарам гэтай памяці. Мы прошли через Чернобыль, остались живы. Слава Богу. И я, когда там была, в Чернобыле, я видела все, как люди рисковали, сколько там честных людей шло не за страх, не за деньги, а за совесть. Столько там честных было порывов, столько там высоких таких чувств и порывов было у людей, что, спасибо судьбе, что я вот видела это. Я в таком случае говорю, знаете, что вот такой фразой
Мне запомнилось в одной книжке: «Время выбрало нас». Ну что делать? Ну мы в это время родились. При нас это случилась катастрофа. Ну так что нам было, опустить руки и конец свету? Нет, мы выжили и живем. И я считаю, что мы нормально живем и будем продолжать жить, потому что нам надо детей своих растить, внуков, землю эту. Таким чынам, у публічным дыскурсе тэма Чарнобыля звужаецца да тэмы памяці ліквідатараў. То бок гэта група носьбітаў з'яўляецца цэнтральнай. А ў сітуацыі, калі гэта група досыць вузкая і інтэрнацыянальная, то не адбываецца тое, што можна назваць нацыяналізацыяй памяці Чарнобыль на ўсё грамадства беларускае, на весь народ. А носьбіт застаецца толькі невялікая фактычна сацыяльная група. Іх наратыў у адрозненне ад ліквідатараў больш сціплы і вузкі. Ён датычыцца ў асноўным асабістых нейкіх тэм і перажыванняў. Да таго ж, у саміх перасяленцаў было менш магчымасці выказацца, перадаць сваю памяць, свой голас іншаму грамадству. І ў выніку гэтая група робіцца больш закрытай і маркіраванай. У той жа час сацыяльныя практыкі, якія спрабавалі зрабіць пэўную дапамогу групе перасяленцаў, яны паўплывалі на тое, што гэтая група таксама стала маркіраванай, адрознай. Калі яны прыязджалі на новае месца жыхарства, яны рабіліся чужынцамі і ўспрымаліся як іншародны элемент. У гэтым плане у наратыве перасяленцаў застаецца такі адбітак адасобленасці, які быў сфарміраваны гэтым пачуццём прыналежнасці да іншай сацыяльнай групы так званых чарнобыльцаў. У той жа час чарнобыльцы адчуваюць сябе ахвярамі, трагедыя якіх належным чынам не была ацэнена грамадствам і не адбылося належнага працэсу рэабілітацыі гэтай групы. Вы сказали, что многие переселенцы, да, когда отвечали на ваши вопросы, говорили, что всегда при встрече разговаривают. У меня эта тема никогда не присутствует. Она настолько для меня больная. Я никогда не рассказываю на эту тему. Никогда ни с кем. То есть ни дома, ни сын, ни муж никогда со мной на эту тему не говорят. Они знают, что я начинаю плакать. Адпаведна, існуючыя камемаратыўныя практыкі, якія датычацца тэмы Чарнобыля і спрабуюць нейкім чынам мемарыялізаваць гэтую тэматыку, яны накіраваны найперш на рэгіёны, якія пацярпелі ад Чарнобыля. І ўсе музеі ці лакальныя нейкія помнікі, яны знаходзяцца ў гэтай частцы Беларусі. Напрыклад, ёсць музей у Брагіне, ствараюцца помнікі загінуўшым, так сказаць, вёскам, якіх закапалі пасля таго, як прайшла ліквідацыя. Важнай асаблівасцю наратыву рэспандэнтаў чарнобыльцаў таксама з'яўляецца тое, што у іх Чарнобыль як з'ява успрымаецца ў першую чаргу як з'ява савецкага перыяду. Аповеды часцей за ўсё будуюцца на ўспамінах аб нават побытавым савецкім жыцці. Людзі добра памятаюць нейкія акалічнасці, звязаныя з палітычным жыццём менавіта у познясавецкую эпоху. Добра памятаюць нават памеры кампенсацыі, якія там выплачвались яшчэ ў савецкіх рублях. У той жа час падзеі, якія звязаны з чарнобыльскай тэмай, пасля 91-го года звычайна мала ўзгадваюцца, ці ўзгадваюцца такім цэльным блокам досыць кароткім. Людзі далей узгадваюць толькі, напрыклад, праблемы з юрыдычным аспектам афармлення іх статуса альбо ліквідатараў, альбо пацярпелых падчас Чарнобыля. Варта адзначыць і некаторых актараў культурнай памяці, якія маглі паўплываць менавіта на такую трактоўку гэтых гістарычных падзей. У канцы 80-х гадоў узнікаюць пэўныя палітычныя сілы, якія становяцца ў апазіцыю да існуючых уладаў. Нягледзячы на гэта, яны ў сваім публічным дыскурсе таксама выкарыстоўваюць тыя ж стэрэатыпы, якія звязаны з гісторыяй Другой сусветнай вайны ці іншымі важнымі падзеямі 20-го стагоддзя, але якія непасрэдна былі звязаны з гісторыяй Савецкага Саюза.
Той же Олесь Адамович піша такі выдатны артыкул, апелюючы да ўлады пад назвай «Курапаты, Хатынь, Чарнобыль». Зноў жа у яго дыскурсе прасоўваецца гэта непарыўная сувязь ці з другой сусветнай вайной, альбо наогул рэпрэсіямі сталінскімі. Такім чынам апаненты савецкай улады на той момант фактычна робяць гэтую такую непарыўную сувязь савецкая таталітарная улада і Чарнобыль. То бок Чарнобыль робіцца фактам найперш савецкай гісторыі, а не нейкай іншай ці постсавецкай гісторыі. Адпаведна, гэта і адлюстроўваецца і ў калектыўнай памяці, калі і большасць рэспандэнтаў, і цяпер ужо, напэўна, больш шырока наша грамадства ўспрымае гэтую падзею як мінулую падзею, якая менавіта была звязана з сітуацыяй у Савецкім Саюзе. З увагі на ўсе пералічаныя фактары можна казаць, што не адбылося этнізацыі ці нацыяналізацыі тэмы Чарнобыля для ўсяго беларускага грамадства, нягледзячы на тое, што Чарнобыль як гістарычная падзея ў свой час мела надзвычайнае значэнне для рэспублікі. Такім чынам, аварыя на Чарнобыльскай АЭС паступова ператвараецца ў досыць лакальную з'яву ці аварыю, якая мае значнасць толькі для пэўнай сацыяльнай групы, альбо для тэрыторыі і насельніцтва, якое непасрэдна мела дачыненне да гэтай аварыі.